Вечер добрый, паважаныя гледачы. Мы вітаем вас у тэлекавярні «Вячэрні Віцебск». Добрый вечер, Иван. Всім добрый вечер. Як заўсёды, прыемна бачыць. І мне таксама, і я хочу сказаць, што вельмі прыемна выходзіць у эфір напярэдадні адкрыцця фестывалю мастацтва «Славянскі базар» у Віцебску. І сёння мы раскажам пра тое, што можна будзе пабачыць на вуліцах горада, у чым можна будзе паўдзельнічаць. Так, і ўсё гэта будзе на вольным паветры. На вольным паветры, так. Нашы вуліцы, цэнтры не толькі ператворацца, як заўсёды, у казачныя пляцоўкі, дзе будуць працаваць майстры, дзе можна будзе атрымаць асалоду ад розных напрамкаў народнай творчасці і атрымаць асалоду ад нашай самабытнасці беларускай. Вось у гэтым годзе будуць некаторыя асаблівасці, таму што не ўсе змогуць даехаць. Мы не зможам, здаецца мне, пабачыць шмат гасцей з-за мяжы, але будзе шмат рамёстваў, якія прадстаўлены ў нас у краіне. Таму зараз будзем прадстаўляць нашых гасцей, і нам будуць распавядаць пра гэта ўсё. Раскажам, што гэта «Вячэрні Віцебск». Мы пачынаем. Майстры і творчыя калектывы Віцебшчыны – гэта такая візітоўка нашай вобласці, і я думаю, што нават падчас нашых эфіраў нашы тэлегледачы маглі пазнаёміцца з тым самабытным матэрыялам творчым, які мы сёння здольныя паказаць у Віцебскую, ва ўсёй Віцебскай вобласці. Перад тым, як пачынаць расказваць пра славянскі базар, мы распавядзём пра мерапрыемства, якое святочнае, якое адбывалася не так даўно. Гэта свята Александрыя збірае сяброў. Як прадстаўлена была Віцебская вобласць на гэтым свяце, нам распавядзе Андрэй Струнченко, намеснік дырэктара Віцебскага абласнога метадычнага цэнтра народнай творчасці. Добрый вечар. Добрый вечар. Андрэй Андрэевич, распавядзіце, якія вашы ўражанні, як прайшло свята ў гэтым годзе? На свяце Александрыя збірае сяброў я упершыню пабываў. Так склалася, што заўсёды нашу творчую дэлегацыю Віцебскай вобласці курыравала дырэктар нашага цэнтра Кацярына Пятроўна Лабука. Адным словам можна сказаць, што свята атрымалася, і яно было вельмі шыкоўным, і прыйшлося мне даспадобы. А чаму? Па-першае, таму, што майстры Віцебшчыны, як заўсёды, паказалі свой талент і прадставілі свае рамёствы на высокім узроўні. Працавалі шматлікія пляцоўкі падчас правядзення свята. Па-першае, гэта пляцоўка майстроў народных мастацкіх рамёстваў пад назвай «Александрыйскі кірмаш», дзе былі прадстаўлены ўсе рэгіёны нашай краіны, а таксама завіталі на гэтыя пляцоўкі і госці з замежжа. Гэта майстры з Расіі, Украіны, якія і прыедуць у хуткім часе да нас, то бишь заўтра, на наш славянскі базар у Віцебску. На пляцоўках майстры прадставілі не толькі сваю творчасць, але і змаглі дазволіць усім прысутным паўдзельнічаць у майстар-класах па народных мастацкіх рамёствах, ганчарстве, саломапляценні, ткацтве, ну і гэтак далей. А чаму так адбылося? Таму што арганізатарамі свята было запланавана не толькі прадстаўленне творчасці майстроў праз іх творы, але і праз гэтыя майстар-класы, якія былі размешчаны па ўсёй тэрыторыі, так скажем, кірмаша, Александрыйскага кірмаша. Госці маглі пазнаёміцца сваімі рукамі, так? Да, майстар-класы. Трэба дадаць, што майстры Віцебшчыны, а гэта у першую чаргу нашы вядомыя майстры з Гарадоччыны, народныя майстры Беларусі, Марына Леанідаўна Гушчо, Васіль Паўлавіч Сіманковіч, прымалі ўдзел у гэтых у працы майстар-цэнтраў. Алеся Аўчыннікава таксама на слуху ў нашых віцебчан, ды і не толькі, таму што з Бешанковічаў, майстар, атрымала ў бягучым годзе званне лаўрэата «Чалавек года Віцебшчыны». Алеся Івановна прадставіла сваю творчасць у выглядзе ганчарства. Ну і, канешне, куды ж без спеваў, без гульняў. Вельмі цудоўную гульнёвую праграму падрыхтавалі культработнікі з Аршаншчыны. Яны ўжо не першы раз там, таму ведаюць, чым можна здзівіць гасцей, як іх запрасіць да сябе на сваю пляцоўку. Ну і добры настрой песнямі, танцамі, падарыў усім прысутным
калектывы з Бешанковічаў. Гэта два калектывы: ансамбль побытавых танцаў «Кружалі» і ансамбль народнай песні «Весялуха». Ну і, скажем так, паралельна з імі працаваў калектыў Сенінскага района, народны ансамбль «Хатчаначка». Ну, гэта ўсё адбывалася ў першы дзень. А на другі дзень... Такая насышаная программа, Да. гэта толькі адзін дзень, вы Один день рассказали. и один день только ад Віцебскай вобласці. Вы можете себе представить, что там адбывалася увогуле на ўсіх пляцоўках. І ў другі дзень песнямі сваімі ўсіх радаваў ансамбль народнай песні і гагарынскія музыкі. А ёсць нейкае вось такое спаборніцтва паміж тымі, хто прыехаў з нашай вобласці, з іншых рэгіёнаў? Ну, я не ведаю, хто лепей прадставіць, каго Хто больш увагі узнагародзіць, гледачоў хто больш, захопіць. так, хто больш зможа Ну, сабраць. па-першае, хочу сказаць, што ў папярэднія гады так і было. Былі некія конкурсы, спаборніцтвы, але ў бягучым годзе пляцоўка была адзіная для ўсіх, усе працавалі на адных і тых жа умовах. Самае галоўнае стварыць было добры настрой і паказаць як мага лепей прадставіць сваю вобласць, таму што кожная вобласць па-свойму цудоўная, цікавая, прыгожая, ёсць чым ганарыцца. І мы, культработнікі, ў дадзены момант, знаходзячись там, не мэту такую, Не як ставілі, кажуць па-рускі, не ставілі, да, не преследавалі. І дарылі ўсім як Такое вынік добры настрой. сяброўскае свята. Да, і галоўна, не здарма Александрыя, яна збірае сяброў. Ну і трэба яшчэ адзначыць, што асноўнай тэмай свята увогуле ў бягучым годзе стала тэма традыцыйнага нацыянальнага беларускага касцюма. Усе рэгіёны краіны, усе вобласці і таксама госці з Расіі і Украіны прымалі ўдзел ва ўрачыстым адкрыцці, дзе было прадстаўлена вось гэта тое самае свята традыцыйнага народнага касцюма. І нашы майстры таксама на высокім узроўні паказалі усе свае дасягненні падчас дадзенага мерапрыемства. Ну, у нас у вобласці, бадай, у кожным раёне ўжо адноўлены строі, так, характэрныя для той ці іншай мясцовасці, таму багата можна што было паглядзець. На сённяшні дзень так, Юля, вы кажаце праўду. Кожны рэгіён нашай Віцебшчыны мае ўжо не адзін ці два строі адноўленых, але ўжо па некалькі. Самымі абшырнымі калекцыямі з'яўляюцца калекцыі гарадоцкага дома рамёстваў, лейпельскага дома рамёстваў, аршанскага дома рамёстваў, ну і гэтак далей. І яшчэ можна сказаць, што як вынік такой добрай працы па традыцыйнаму касцюму у нас з'яўляецца правядзенне свайго рэгіянальнага ці абласнога свята традыцыйнага касцюма. Ну і, канешне, выданне, якое пабачыла свет некалькі гадоў запар, гэта традыцыйнае адзенне Віцебшчыны. І учора афіцыйнай дэлегацыі ад усіх майстроў Віцебскай вобласці, ад усіх работнікаў культуры, які ўнеслі важкі ўклад у данае навукова-папулярнае выданне, было ўручана афіцыйнай дэлегацыі. А атрымалася у вас, Андрэй, што-небудзь паглядзець такога, чаго няма ў нас, што-небудзь чамусьці павучыцца ў іншых рэгіёнаў, ці ўсё ж такі больш-менш аднолькава вось тое, што было, тое, што прывезлі на свята? Заўсёды есть чаму павучыцца, Так. заўсёды есть на што паглядзець, заўсёды есть на што звярнуць сваю ўвагу. Вось на што-небудзь звярнулі вы? Ну, я не ведаю, ну, што-небудзь. Штосьці запомнілася. Вельмі запомнілася, і для сябе, як для культработніка, падкрэсліў тое, што трэба вось вучыцца, і ўзяў ідэю правядзення якога-небудзь мерапрыемства на фоне галоўнага героя свята, які адкрываў свята традыцыйнага касцюма, быў Несцерка. Я бываў не адзін раз у вобразе Несцеркі, таксама адкрываў некалькі святаў падчас славянскага базару Віцебскага. Ужо знаёма, але сваімі вачыма паглядзеў на новага героя, і некаторыя, як кажуць, разынкі, ці ізюмінкі па-руску, для свайго вобраза я ўзяў і для арганізацыі мерапрыемстваў. Таму, калі наступны раз вас пабачаць на сцэне, все будуць разумець, што гэта ўжо з разынкамі з Александрыі, так? З разынкамі сапраўднага Несцеркі. Сапраўднага Несцеркі. У нас есть фотаздымкі за свята. Давайте попросім нашых рэжысёраў включыць нам, паглядзець і пракаментаваць, каб нашыя гледачы маглі таксама крыху атмасферу гэтую схапіць. Гэта вось, я так понимаю, экспазіцыя была прадстаўлена выставу. Экспазіцыя Сенінскага дома рамёстваў, Бешанковіцкі дом рамёстваў.
Гэта фотаздымкі Ось наших строї, про які ми так казали. що наших майстроў, вырабаў наших майстроў на пляцоўках у Александрыйскім кірмашы. Чымсьці падобна да таго, што будзе на кірмашы ў Віцебску на славянскім базары, правильно? горадзе майстроў, У горадзе так, майстроў. так. А вось і дэлегацыя. Гэта так. калектыў Хатшаначка, гэта хсенінскія музыкі, пра якія ўжо вялася сёння гаворка. Вось тыя самыя строі з рэгіёну нашай Віцебшчыны. І таксама сувенірная Сувенірная прадукцыя таксама была ад майстроў. Яны рыхтавалі спецыяльныя. А гэта і лазню ладзілі ці? Гэта была песня ў рэпертуары ансамбля «Весялуха з Бабініч» і з Бешанковіцкага раёна, выбачайце. І каб яе тэатралізаваць гэтую песню, то есть стварылі сапраўдную лазню. Бо было цёплае надвор'е і Такое сапраўды летняе свята. летняе так сапраўднае атрымалася. купальскае свята. Гэта майстры з Лёзнінскага раёна. А Гарадоцкі колькі раён. людзей была дэлегацыя з Віцебшчыны, вялікая? Ну, калі казаць пра творчую дэлегацыю, то гэта больш за 70 чалавек. Прадстаўлялі наш рэгіён. І кожны з сабой, у каго што ёсць, вось ён вязе, так? Хто вырабляе нейкія сувеніры, трэба весці гэта, так? Вось як адбіраюцца рэчы, якія трэба вось так паказаць для ўсіх? Ну, па-першае, заўсёды канцэпцыю ўдзелу ў мерапрыемстве распрацоўвае абласны метадычны цэнтр з Магілёва, дасылаюць яе нам, а мы ўжо, заходзячы з той канцэпцыі, бачым, каго накіраваць, так? падабраць, ці майстроў, ці музыкаў, ці спевакоў павінна быць болей. І таму ўжо, заходзячы з гэтага, адпраўляем гэту творчую дэлегацыю, якім заўсёды жадаем, канешне, творчых поспехаў, ну і заўсёды настрайваем на тое, што трэба паказаць Віцебшчыну як мага лепей, і таму, што яна гасцінная, прыгожая, ёсць чым падзяліцца і ёсць што паказаць. І так заўсёды атрымоўваецца, мы заўсёды на высоце. І атрымоўваецца такая невялікая рэпетыцыя перад славянскім базарам, правільна, што па сутнасці чымсьці падобныя мерапрыемствы будуць адбывацца ў Віцебску ўжо заўтра. Так? Ну, давайте зараз крыху перарвемся, паглядзім невялічкі сюжэт таксама з гэтага свята пра тое, як Віцебшчына прадстаўляла нашу народную творчасць на свяце Александрыя збірае сяброў, а пасля вернемся і ўжо распавядзем пра тое, што будзе адбывацца ў горадзе заўтра.
Кудрявый ты жар, зеленый угляный, Доленищик пропай. Ах, Ваня, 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 ты добрая маманя, ах, Ванечка ты Ваня, да разгони печаль. Ах, Ванечка ты Ваня, да разгони печаль. Барыня, барыня, сударыня, барыня, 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 сударыня, барыня, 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 сударыня, барыня, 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 сударыня, барыня. Не менш весела будзе ў Віцебску ўжо заўтра, таму што заўтра распачынаюцца мерапрыемствы славянскага базару ў Віцебску, і зараз мы распавядзем пра тое, што можна будзе пабачыць на вуліцах нашага горада. Андрей Андреевич, раскажыце, калі ласка, якая праграма з боку народных калектываў і майстроў запланавана ў гэтым годзе на фестывалі? Ну, па-першае, трэба сказаць, што заўтра распачне працу пляцоўка на плошчы Свабоды, дзе з мэтай прэзентацыі традыцыйнай культуры беларусаў, фарміравання пазітыўнага іміджу рэгіёнаў Віцебшчыны, адбудзецца прэзентацыя брэндаў раёнаў і гарадоў нашай вобласці, дзе падчас працы пляцовак можна будзе пабачыць культурныя брэнды з усёй Віцебшчыны. Адкрое пляцоўку і працу сцэнічнай пляцоўкі і ўвогуле працу горад Віцебск, які прадставіць сваю брэндавую праграму пад назвай «Віцебск – горад майстакоў». Напрыклад, Віцебскі раён прадставіць бренд пад назвай «Летапіс Фёдора Махнова», пра якога не раз сказалі ўжо ў вашай студыі. Напрыклад, на сцэнічнай пляцоўкі гарадоцкі раён падчас канцэрта, імя якому і тэма у нас таленты фестывалю, пакажуць заслужаны аматарскі калектыў Рэспублікі Беларусь, народны ансамбль танцы і песні «Яблынька». Будзе чаму павучыцца, паглядзець, паслухаць. Можна будзе не толькі, як я ўжо сказаў, паслухаць песні, але і прыняць удзел у гульнях, прыняць удзел у майстар-класах з розных рэгіёнаў. Кожны дзень на плошчы будзе ад 5 брэндавых пляцовак, якая будзе здзіўляць па-свойму. Калі пачынаецца, у якой гадзіне заўтра можна будзе ўжо ісці на плошчу Свабоды? Працаваць пляцоўкі будуць кожны дзень на працягу 4 дзён, з 10 до 20 гадзін, а сцэнічная пляцоўка у заўтрашнія і паслязаўтрашнія дні будуць працаваць з 13 гадзін до 20, а у выхадныя дні з 11. Ну, гэта такі нон-стоп у вас на цэлы дзень нават так запланаваны? Так, кажаце. Калі вы пачынаеце о 10 гадзіне і у 20 гадзін сканчаеце, гэта будуць жа змяняцца, так, калектыў? Таму гледачы не ведаюць, яны вось прыйдуць і што яны пабачаць. Сюрпрыз будзе кожны раз. Ці ёсць нейкі такі таймінг? Ёсць у нас праграма, кожны раён па 30 хвілін будзе паказваць сваю творчую прэзентацыю на сцэнічнай пляцоўкі, таму на працягу дня яны будуць некалькі разоў паўтарацца. Калі хто не паспее пабачыць пэўны рэгіён, можна прыйсці, пабачыць зноў яшчэ, і падзівіцца, у якой гадзіне будуць яны выступаць на пляцоўках. Добра, што сказалі, таму што калі часта прыходзіцца хадзіць там, каб не было вось гэтага дэжавю, што ты прайшоў, мне здаецца, ўжо было сёння, што ж такое адбываецца. Вось, будуць паўторы. А конкурсная праграма якая-небудзь запланавана, таму што раней там праводзілі конкурсы танцаў побытавых і розныя іншыя, менавіта паміж раёнамі, рэгіёнамі і у тым ліку і гасцямі з замежжа. Ну, у бягучым годзе, як заўсёды, будуць конкурсныя мерапрыемствы. Па-першае, 18 ліпеня у нас распачне сваю працу міжнародны конкурс майстроў фарбы нябёсаў. Ён адбудзецца паміж
нашими суайчыннікамі з розных рэгіёнаў і таксама будуць у ім удзельнічаць прадстаўнікі з Украіны. Трэба сказаць пра цудоўны 7-й турнір нацыянальных танцаў, які заўсёды збірае сваіх прыхільнікаў на плошчы Свабоды. Адбудзецца ён таксама 18 ліпеня. На працягу 4 гадзін можна будзе пабачыць больш за 30 побытавых танцаў: сербіянка, лявоніха, какетка. Ну, все наши, Юлія, якія мы ведаем. Ваня з уже тобой. можа паўдзельнічаць у гэтым конкурсе. Аднойчы было ўжо, тут удзельнічаем. Ой, так і запрашаем, калі ласка. Так сабе было. Так вось, гэты конкурс праводзіцца, турнір, не толькі для таго, каб павесяліць народ, але каб павучыцца дакрануцца яшчэ раз да нашай танцавальнай спадчыны. І да нас прыедуць не толькі нашы танцавальныя пары з раёнаў гарадоў Віцебшчыны, але і удзельнікі з іншых абласцей рэспублікі: Міншчыны, Магілёўшчыны і Гомельскай вобласці. Усяго плануецца каля 100 пар удзельнікаў. Самаму малодшаму удзельніку 16 гадоў, самаму старэйшаму 80, і з нашай вобласці, з Расон, будзе у нас такая танцавальная пара па 80 год кожнаму з удзельнікаў. Што яшчэ? Цікавым момантам падчас адкрыцця турніра нацыянальных танцаў стане прэзентацыя нашага навукова-папулярнага выдання «Прыдзвінскія карункі. Народная танцавальная спадчына Віцебшчыны». Дадзеная кніга была выдадзена ў бягучым годзе, над якой працавалі не толькі спецыялісты нашага абласнога метадычнага цэнтра народнай творчасці, але і ўсе работнікі устаноў культуры нашай вобласці. Кніга вельмі цікавая, гэта трэба весці пэўны, як кажуць, аддзельны аповед пра яе. Там сабраныя асноўныя танцы, якія аднавілі рэгіёны, правільна я зразумела? Тыя танцы, па-першае, там сабраны багаты матэрыял пра танцавальную спадчыну, пра тыя танцы, што бытуюць у розных мясцовасцях нашай вобласці. Акрамя таго, там ёсць пэўны раздзел «Вянок танцаў», які прысвечаны заслужанаму дзеячу культуры Беларусі Івану Артёмавічу Серкаву. Гэта вянок з 27 танцаў, якія былі пастаўлены менавіта гэтым цудоўным вядомым харэографам, балетмайстрам. У кнізе ёсць раздзел пра фальклорныя танцавальныя калектывы. Ёсць раздзел пра нашыя ўсе мерапрыемствы, што датычыцца танцавальнай спадчыны. Навукова-папулярнае выданне сапраўды цікавае, таму запрашаем і вас, і ўсіх гасцей горада, жыхароў горада на гэтую цудоўную прэзентацыю і на турнір танцавальных танцаў. Калісьці ў нашай студыі ўжо казалі нават пра гэтую кнігу. Яна больш для прафесіяналаў, так? Гэта нейкі такі падручнік для тых калектываў, для тых танцораў, якія займаюцца, так, танцамі? Ну, у некай ступені магу з вамі толькі пагадзіцца. Калі я буду гартаць, я нічога не зразумею. У вас была спроба танцаваць, да? Але не зусім атрымалася. Зусім не, скажем так. Ваня, все добра было, ён проста сціплы у нас такі хлопчык. Калі вы патрымаеце тую кнігу, там ёсць малюнкі танцаў, яна вам таксама спадабаецца, і вы там усё зразумееце. Яна накіравана не толькі на спецыялістаў у галіне культуры і ўвогуле харэаграфіі, але і на любых аматараў і на любога чытача, на шырокае кола. Так, ну, гэта плошча Свабоды, так, вось мы кажам? Плошча Свабоды. Вось там будзе асноўна ўсё адбывацца. Будуць яшчэ якія-небудзь пляцоўкі, калі вось ісці з плошчы Свабоды, куды трэба ісці, каб не прапусціць тое, што вы запланавалі? Канешне, але яшчэ пра плошчу Свабоды трэба ўсё. сказаць, гэта яшчэ не ўсё. Традыцыйна у нядзелю адбудзецца абласны конкурс прыпевачнікаў і гарманістаў, а музыкі граюць, у якім прымуць удзел больш за 20 прыпевачніц з раёнаў нашай вобласці і гарманісты, народныя ансамблі з рэгіёнаў таксама нашай блакітнавокай Віцебшчыны. За гран-пры будуць змагацца тыя, хто дайдзе да пэўнага тура. Ён будзе называцца «Адзін на аднаго», дзе дзяўчаты і жанчыны павінны будуць спяваць песні, прыпеўкі пра каханне. Таму, хто лепей напяе, па выніках і па рашэнні журы будзе
вылучацца пераможца, уладальнік гран-пры. Ну а ўсё гэта будзе адбывацца на пляцоўцы з 11 до 13 гадзін. Таму усіх прыхільнікаў народнай творчасці, народнай песні, прыпеўкі, музыкі мы Ну, гэта запрашаем будзе на вельмі плошчу. весела, я так думаю, калі будуць і прыпевашніцы, і гарманісты, такое будзе загенчыкам мерапрыемства. За генчыкам і жывое. Ну і, канешне, пра мерапрыемствы акрамя плошчы Свабоды. На працягу 2 дзён, 18-19 ліпеня, ва ўнутраным дворыку Віцебскага абласнога краязнаўчага музея будзе працаваць і рэалізоўвацца наш праект «Кукольны дворык», дзе будуць паказаны лялечныя спектаклі, як для дзяцей, так і для дарослых, лялечнымі калектывамі з Оршы, Сяно, Глыбокага і іншых раёнаў. Давайте яшчэ раз патлумачым. Унутраны дворык краязнаўчага музея гэта за ратушай, так? За ратушай, Вось паміж ратушай і дырэкцыяй фестываля. Там ёсць сквер Маяковскага, а ёсць агароджаны такі вось невялічкі дворык. Туды трэба Да, ісці. трэба будзе прайсці туды з 11 до 18 гадзін кожны дзень на працягу 2 І што дзён. там чакае нас у дворыку? Лялечныя прадстаўленні лялечных калектываў. Тых калектываў, якія дзейнічаюць пры раённых цэнтрах творчасці, правильно? Раённых цэнтрах творчасці, раённых бібліятэчных сістэмах, то есть ты, якія працуюць у накірунку лялечнага Гэта і для тэатра. дзяцей, для дарослых, так? Там Так, же ёсць так, розныя. так. Акрамя таго, дзеці і дарослыя там жа змогуць прыняць удзел у гульнёвых праграмах падчас абласнога агляду конкурсу гульнёвых праграм «Вясёлкавы карагод». Некалькі гадоў ён ужо не правадзіўся ў межах фестывалю, але вырашылі мы зноў адрадзіць гэтую цудоўную традыцыю і паказаць ёсць што нашым рэгіёнам, яны вельмі жадаюць, бо без гульні, як і без песні, як кажуць, да, нікуды. Таму будзе чым здзівіць гасцей і ўдзельнікаў ты, якія да нас завітаюць. Ну, а яшчэ звычайна пляцоўкай становяцца усе вуліцы цэнтральныя, так? І каля ратушы, Суворова, і Толстога, і плаўна гэта ўсё пераходзіць потым туда за Дзвіну і ўсё вось так вось у працягваецца. гэтым годзе таксама будуць гэтыя пляцоўкі прадстаўлены? Некалькі слоў, канешне, пра кірмаш рамёстваў, горад майстроў. У горадзе майстроў будуць прадстаўлены усе дамы рамёстваў з нашай вобласці і госці з Омска, Смаленска, Пскова, ну і, канешне ж, Украіны. Акрамя таго, будзе праходзіць там фэст на 7 вятрах, які праводзіць Цэнтр культуры Віцебск. І нашыя музыкі, нашыя роставыя лялькі, куклы, гульні, Гэта будзе ўсё так пераплятацца, так? Там вуліца нельга Толстога, будзе Пушкіна. падзяліць, што вось тут фэст, а вось тут нашы народныя, там будзе незразумела нават, так? Хто за Усё каго будзе- адказвае? Усё будзе Будзе зразумела. зразумела. Усё будзе па асобнай праграме, усё будзе цудоўна, зразумела, але ўвесь горад, як і тая ж Александрыя, пра якую казалі, ператварыцца ў агульнае нейкае кола сяброўства, дзе будзе гучаць музыка, спевы, гульні, будуць працаваць майстры і так далее. Ну, а вось вы для сябе, Андрэй Андрэевіч, нейкія мерапрыемствы, конкурсы выдзяляеце, каб вось, што менавіта іх хацелася паглядзець, паслухаць, што як там будзе, якую-то сваю уласную праграму славянскага базару вы сабе ўжо склалі? Ведаеце, падчас працы на славянском базары заўсёды хочацца нешта паглядзець, нешта патрогаць, чамусьці павучыцца. Не заўсёды тую праграму, якую заплануеш, можна падчас працы наведаць, але заўсёды хочацца бліжэй быць да народнай творчасці, да той, з якой сутыкаешся паўсядзённа. Гэта тыя ж майстры, тыя ж прыпеўкі. Ну і з імі будеш сутыкацца, таму што у вобразе і Несцеркі буду на плошчы Свабоды вядучым. А калі вас можна будзе пабачыць? На плошчы Свабоды мяне можна будзе пабачыць на працягу 4 дзён. Вось. Шукайце Па асобнаму Несцерку. графіку. Гэта Шукайце. тэлегледачам, якія захочуць пабачыць вось вас з разынкамі з гэтымі. Запрашаем, Памятаем. да, запрашаем, калі ласка. Ну, мы заўсёды бачым, як жыхары горада, так і госці горада, такі, ну, прыгожы бок, калі ўжо ўсё ідзе, ўсё там спяваюць, танцуюць, нешта робяць рамесленнікі. А вось з пункту гледжання работнікаў культуры саміх знутры, для вас славянскі базар і гэтыя мерапрыемствы, гэта як праходзіць? Які гэта час для вас? Час, канешне, напружаны, але адным словам можна сказаць,
сказаць, што гэта свята. Свята не толькі работнікаў культуры, але свята ўсіх жыхароў і гасцей. Гэта тое свята, той фестываль, які яднае не толькі работнікаў культуры, работнікаў медыцынскай сферы галіны, але і тых гасцей, якія за нас прыязджаюць заўсёды. І тут няма каму чаго дзяліць, але ёсць што паказаць. І вось гэтая песня, гэта народная творчасць, гэта тое, што нас яднала, яднае і будзе яднаць. Ну, добра, я думаю, што такая прыгожа будзе фініш для нашай размовы. Дзякую вялікі, што завіталі да нас. Поспехаў вам. Няхай гэты фестываль будзе для вас такі і гасцінны, і каб завітвалі як мага больш людзей да вас на пляцоўкі і атрымлівалі асалоду ад творчасці калектываў, і не толькі калектываў нашай вобласці, і гасцей. Дзякуй вялікі. Дзякуй. Ну, а зараз мы глядзім наш сюжэт «Стракатыя пацеркі», а пасля працягнем распавядаць пра кірмаш майстроў у Віцебску. Прывітанне, сябры. Лета самы час сустракацца вялікімі сяброўскімі кампаніямі ды весела бавіць час. Ну, а калі збіраюцца дарослыя, то часта на стале з'яўляецца бутэлька ці пляшка, як яшчэ яе ў нас называюць. А які ж посуд выкарыстоўваюць і як ён называецца для гэтых розных напояў? Звычайна, калі збіраюцца жанчыны і вядуць няспешныя бяседы пра свае жаночыя сакрэты, то яны карыстаюцца келіхамі, бо келіх – гэта бакал для віна. Ну, а калі сустрэліся развясёлыя студэнты пасля паспяховай здачы сесіі, то тут звычайна ўжываецца кухаль ці куфель. Кухаль – гэта півная кружка. А сур'ёзныя мужчыны, сяброўства якіх ужо вытрымана гадамі, часцей возьмуць у свае рукі кілішкі ці чарачкі. Кілішак – гэта рюмка. Сябры, памятайце пра самае галоўнае. Ва ўсім павінна быць мера. Да сустрэчы. Ужо заўтра на вуліцах Віцебска будуць працаваць майстры, можна будзе пабываць на майстар-класах, можна будзе атрымаць асалоду ад таго, што назіраеш за творчасцю унікальных майстроў нашага віцебскага рэгіёну і не толькі. І зараз мы распавядзем, дзе каго шукаць ужо з заўтрашняга дня. У Віцебску у нас у гасцях Тацяна Лапкова, вядучы метадыст Віцебскага абласнога метадычнага цэнтра народнай творчасці. Добрый вечар. Добрый дзень. Тацяна Анатольевна, распавядзіце, калі ласка, што, якая народная творчасць будзе прадстаўлена сёлета на славянскім базары? Творчасць будзе прадстаўлена. Па-першае, што хацелася бы сказаць, гэта пра пленэр, які пройдзе ў межах міжнароднага фестывалю «Славянскі базар» у Віцебску. Пленэр пройдзе з 16 па 19 ліпеня. Пленэр гэты прысвечаны творчасці мастачкі, віцебскай мастачкі Марыі Ларынай. Пленэр пройдзе пад назвай «Райскі сад». Па-першае, што хацелася бы расказаць, гэта пра тое, хто такая Марыя Ларына, чаму такі гонар, і чаму такі пленэр так прысвечаны. Марыя Ларына – гэта мастачка. Яна працавала ў тэхніцы маляванага дывана. Асноўныя яе працы – гэта працы 70-х, 80-х гадоў мінулага стагоддзя. Яна нарадзілася ў вёскі Зубкі. Зараз гэта Ноўкінскі сельскі савет. Вось, лёс у яе быў цяжкі. Муж яе загінуў на вайне. Вяла сама гаспадарку, гадавала дачку і творчасць сваю развівала. Адна з асноўных рыс – гэта тое, што яна нікім не была інспіравана. Ніколі не была звязана з народным мастацтвам, з мастацтвам увогуле. Яна проста займалася творчасцю для душы, правільна? Так. Яна пачала займацца сама, ні на кого не глядзела, нічога не бачыла. Вось у адзін дзень яна так для сябе вырашыла. Вось. Яна лічыцца мастаком такім апошнім
Вось, для бытавання маляванага дывана. Апошнюю працу сваю яна зрабіла ў 1996 годзе. Вось, загінула яна, памёрла ў 2001 годзе, але памяць пра яе жыве і сёння. І багатую спадчыну яна пакінула, Да, так? пакінула спадчыну, так. Яе творы знаходзяцца ў нашым цэнтры, Віцебскім абласным метадычным цэнтры. Таксама творчасць Марыі Кірэўны можна пабачыць на старонках выданняў «Інсіта», таксама выданне «Народныя майстры» і мастакі Віцебшчыны. Вось. Так, а вось на гэты пленэр вы запрашаеце каго? Усіх, хто хоча, ці тых толькі, хто малюе гэтыя дываны? Патлумачце. У большай часткі запрашаем усіх, хто хоча, але ў гэтым годзе мы, так можна казаць, зрабілі нейкі конкурс. Вось. Што трэба зрабіць, каб перамагчы? Трэба вялікае жаданне Паўдзельнічаць, па-першае, відаць. Паўдзельнічаць, займацца маляваным дываном. Вось. Заяўкі прыйшлі к нам з рэгіёнаў нашай Віцебскай вобласці, з усіх. Таксама будуць удзельнічаць майстры з Міншчыны, Магілёўшчыны, Гродненшчыны, Гомельшчыны і з горада Мінска. А дзе можна за гэтым будзе паназіраць, як малююць? Таму што пленэр гэта ж таксама нейкае такое мерапрыемства адкрытае, каб усе маглі жадаючыя паглядзець. Гэта ад французскага «plein air», маляванне на адкрытым воздухе, але у нас так атрымліваецца, што пленэр па маляванцы гэта не тое, калі патрэбна назіраць пейзажы. Пленэр сам будзе праходзіць у памяшканні нашага цэнтра, Віцебскага абласнога метадычнага цэнтра. Паназіраць за самім працэсам будзе немагчыма. Але выставу работ на закрыцці пленэру можна будзе пабачыць на плошчы Свабоды. Гэта 19 ліпеня. Такая інтрыга тайна, а пасля таямніца, а пасля ўжо можна будзе пабачыць на выставе. Праграма пленэра будзе дастаткова насычанай. Удзельнікі змогуць набыць мастацкі музей, музей Марка Шагала, арт-цэнтр Марка Шагала, музей сядзібы Ільі Рэпіна. Там мастакі змогуць папрацаваць, пахадзіць, паглядзець, паслухаць, памаляваць эскізы, зрабіць якія-небудзь зарысоўкі, замалёўкі. Вось. Вы збіраеце мастакоў, робіце для іх праграму, а пасля яны ўжо натхнёныя ўсёй прыгажосцю, так і творчасцю мастакоў ўжо будуць працаваць. Малююць дываны канкрэтна, толькі дываны, так? Дываны, макаткі, столачкі, гэта залежыць ад памеру. Давайте патлумачым дываны. Дываны. Все зразумела бы. Дыванок самае вялікае па памеру. Потым макатка і столачка самая маленькая. Макатка гэта для чаго выкарыстоўваецца? Якая яна па памеры? Прыкладна невялікая, як 50 на 50, можа, сантиметров. Але тэхніка тая ж самая, так? Тэхніка тая ж самая, гэта ўсё... А для чаго яна на тканіне, прадназначана? На стол, упрыгожванне стала, ці што? Макаткі, дываны, столачкі, гэта ўсё з'явілася ў хаце, у нашай беларускай хаце. Гэта, кажучы па-руску, предназначение, яно было упрыгожваць памяшканне. Вось. Такая фішка беларускага дызайну. Да, людзі з грошамі, яны маглі сабе кавёр ткаць ці купіць, набыць. А вось людзі з меншым дастаткам яны рабілі самі. Рабілі і самі. атрымлівалася таксама цудоўна. Не толькі самі рабілі і заказы. Напрыклад, такі мастак, як Язэп Драздовіч, ён вырабляў гэтыя дываны, ён зарабляў гэтым на жыццё. Так. Вось. Гледзячы на тое, што ён быў небагатым чалавекам, але ён вандраваў і існаваў на гэтыя грошы, якія атрымліваў ад вырабу дываноў. Да такой цікавай рэчы вы вырашылі прыцягнуць увагу сёлета на славянскім базары. Упершыню такое праводзіцца, правільна? У Віцебску гэта ўпершыню. Але ў минулым годзе прайшоў пленэр «Райскі сад» з такой жа назвай, як і ў гэтым годзе. Таксама прысвечаны мастачцы? Да, так.
Райскі сад пленэр прайшоў у глыбокім, прысвечаны ён быў таксама маляванцы у межах вішнёвага фестывалю ў горадзе Глыбокае. Вось. Вось чаму такая назва, таму што яна перакачкавала з глыбокага да нас, так? Ну, у гэтым сэнсе Райскі так. вішнёвы сад, я не ведаю. Я просто, пытаюсь, спрабую патлумачыць для сябе, чаму райскі сад у Віцебску. Райскі сад таму, што асноўнай тэмай дываноў гэта было Былі расліны, дрэвы, так? расліны, Кветкі. дрэвы, кветкі. Кветачкі. Асноўная мэта дывана гэта упрыгожыць. Мгм. Людзі, назовем так, была бытавуха, Мгм. і людзі хацелі ўпрыгожыць жыццё, сваё памяшканне, у якім знаходзіліся. Таму гэта былі райскія птушкі, райскія ягады, райскія Всё райскае, ўсё, усё што іх райскае. райскае ёсць, Кветкі, усё ўсё малявалі. райскае. Так. Каб хоць так наблізіцца, так, да райскага жыцця. Вот так. Акрамя пленэру, якія яшчэ будуць мерапрыемствы? Вось, магчыма, пра конкурс «Фарбы нябёса» вы маглі б крыху распавесці Так, больш будзе. падрабязна? Будзе конкурс 18-19 ліпеня. Адкрыццё гэтага конкурса будзе на плошчы Свабоды, але сам конкурс, пляцоўка, на якой будзе ён праходзіць, гэта горад майстроў, гэта вуліца Пушкіна. На працягу 2 дзён на гэтых вуліцах будуць працаваць майстры. Майстроў будзе каля 25, згодна заяўкам. Мгм. Вось. Таксама гэта будуць майстры з рэгіёнаў нашай Віцебскай вобласці, Міншчыны, Гродненшчыны, Магілёўшчыны, Гомельшчыны і будуць майстры з Чарнігава, гэта Украіна. Конкурс гэты, ён міжнародны, мае статус міжнароднага. Ён будзе праходзіць ужо у нас у Віцебску ў 3-й раз. Упершыню ён прайшоў у 2009 годзе. Гэта, Традыцыйны ўжо такі. так, да, традыцыйны. Вось. У гэтым годзе вырашылі у 3-й раз яго правесці. Межы крыху пашырыліся, даже троху. Больш намінацый з'явілася, больш удзельнікаў плануецца. Што там будзе? Гэта будзе конкурс па роспісу, гэта роспіс па маляванцы. Па маляванцы не здарма і пленэр, і конкурс, таму што маляваныя дываны Віцебскага рэгіёну маюць статус матэрыяльна-культурнай каштоўнасці. Вось. Носьбітамі з'яўляюцца 5 раёнаў у нас у Віцебскай вобласці. Гэта Паставы, Доўгшыца, Глыбокая, Браслаў і Шаркаўшчына. Канкурсанты будуць праводзіць майстар-класы. Можна будзе гэта ўсё пабачыць на пляцоўцы горада майстроў. Вось. І павучыцца, так? Таму што асаблівасць горада Конечно. майстроў гэта ж заўсёды, што можна падысці, папрасіць паказаць, паўтарыць, Так. так? Так. Удзельнікі пленэру, таксама у нашай праграме пленэру, яны змогуць павучыцца ў майстроў, якія з'яўляюцца носьбітамі. Нешта паспрабаваць, нешта паспытаць. Ну, а сам кірмаш «Горад майстроў» будзе праходзіць у гэтым годзе ў традыцыйным фармаце, правільна? Так, у традыцыйным фармаце. З 16 па 19 ліпеня на вуліцы Пушкіна і Таўстога можна будзе ўсё пабачыць. Якія накірункі народнай творчасці будуць прадстаўлены ў гэтым годзе? А гэта традыцыйнае ці нешта новае будзе? Распавядзіце, калі ласка, Будзе падрабязней. і традыцыйны, будзе нешта новае. Калі казаць пра конкурс, тоже так же. Традыцыйнымі будуць і макатка, маляванка, традыцыйным будзе набойка, роспіс па дрэве, а новым можна назваць батык. Вось, роспіс па шкле таксама будзе прадстаўлены. І адносна горада майстроў таксама будзе саломапляценне, лозапляценне, вырабы з дрэва, кераміка. Можна будзе і саломку паплесці, і за ганчарным колам таксама можна Так. будзе пасядзець. Нешта набыць для сябе. А вось новыя напрамкі, якія з'яўляюцца ў горадзе майстроў, гэта таму, што вам дасылаюць заяўкі майстры, ці вы дзесьці бачыце штосьці новае і потым шукаеце людзей, якія маглі бы вас папоўніць? Дзесьці бачым нешта і мы, але акрамя гэтага майстры к нам звяртаюцца новыя,
нешта хто-то спрабуе рабіць. То есть ты чамусьці навучыўся за год, так? Так. Вось, напрыклад, у гэтым годзе прайшлі ў нас курсы па роспісу, і прыемна было чуць, што пасля гэтых курсаў знайшліся майстры, якія захапіліся, вось, пачалі работаць у гэтым напрамку роспісу. Так. Роспіс вы маеце на ўвазе дываноў ці Роспіс і дываноў, і дрэва, і керамікі. Вось. Ёсць такія майстры, Ну вось, которые майстар-класы захапіліся. не праходзяць, як гэта бясследна. Так. Так. Ну, а вы асабіста, што вам будзе цікава? Зразумела, што у вас будуць усе дні распісаны, нават па хвілінах, вам трэба будзе гэта ўсё арганізаваць, каб кожны майстар знайшоў сваю пляцоўку, ўсё зразумела. Але вось што вас больш цікавіць, таму што гэта ж не першы год, калі вы гэтым займаецеся, і новае з'яўляецца, але не так шмат. Ну вось, чаго вы чакаеце ад кірмаша? Дарэчы, я планую прыняць удзел у пленэры па маляванцы, паспрабаваць сябе ў гэтай справе. Вось. А быў ужо вопыт маляваць? Маляваць дываны? так. Спрабавала не шмат, але нешта атрымлівалася. А вопыт ёсць, так? Ёсць. Ну, што-небудзь яшчэ адзначыце для сябе? У любым выпадку будзе магчымасць чамусьці навучыцца. Не важна, чаму? Не важна. Нешта можна будзе асвоіць, правільна? Так. Дасць цікава. Я лічу так. Яшчэ ў межах пленэру у нас будзе адкрыццё выставы Святлана Скавырка. Гэта майстар, народны майстар Рэспублікі Беларусь. Адкрыццё выставы пройдзе ў нас у Віцебскім абласным метадычным цэнтры. А што за накірунак, якое Зараз мастацтва? яна займаецца маляванымі дыванамі. Займаецца ўжо дастаткова. Майстар з іменем. Вось. Будуць прадстаўлены і дываны, і маленькія работы, макатышкі, столачкі, пано. Вось. Пройдуць майстар-класы ў межах адкрыцця гэтай выставы. Выстава пройдзе ў рамках арт-праекта «Партрэт майстра». Гэта ў нас такі праект у цэнтры арганізатара, гэта наш метадычны цэнтр. Вось. Асноўная мэта гэтага праекта паказаць людзям, якія ёсць майстры, з чым яны працуюць, якіх накірунках работаюць. Вось. Карацей, будзе багата на падзеі ўжо з заўтрашняга дня. Так, а шмат вось на гэтым этапе падрыхтоўкі шмат да вас звярталася людзей, но я не ведаю, мастакоў, якія б хацелі сваю выставу, але вось ніяк не атрымлівалася, а тут такая магчымасць, ці новых нейкіх людзей, якія штосьці могуць рабіць рукамі, але не ведаюць, куды ім падацца. Так, людзі звяртаюцца, мы разглядаем іх працы, запрашаем, калі праходзяць якія-небудзь абласныя выставы у нас у цэнтры. Вось. Ну, у асноўным вось у гэты арт-праект «Партрэт майстра» увайшлі майстры ўжо Знакамітыя. Да, дастаткова знакамітыя. Скажыце, а вось за год ад фестывалю да фестывалю ці часта з'яўляюцца новыя імёны, новыя таленты, знаходзяцца майстры, якіх вы пасля запрашаеце ўжо і ўдзельнічаць і на выставу і гэтак далей? Я лічу, што шмат. Працуюць людзі, спрабуюць сябе ў розных напрамках, прыходзяць, нехта, груба кажучы, займаўся саломай, а ўжо ў наступны год ён прымае ўдзел у конкурсе па роспісу. Так што дастаткова такіх майстроў, новых людзей, якія спрабуюць сябе ў розных справах. Ну, а вось ужо з заўтрашняга дня пачынаюць працаваць пляцоўкі творчыя, і колькі людзей, ці шмат будзе ўдзельнікаў сёлета, так? Ці будзе, як заўсёды, калі на вуліцах там сапраўды свята, вось ад плошчы і не прайсці, так, і ўсё грае і спявае? У горадзе майстроў на данный момант плануюць прыняць удзел каля 200 мастакоў з розных рэгіёнаў. Гэта прадстаўнікі рэгіёну нашай вобласці, Віцебскай, другіх абласцей. Таксама замежныя прадстаўнікі, гэта Расія, Смаленск, Пскоў,
Украина. Такія традыцыйныя госці, тыя, хто заўсёды Так, прыязджае, так. хто чакае гэтай свят, так? Да. Ну, у сувязі са становішчам эпідэміялагічным будзе менш майстраў, але дастаткова. Все роўно пляцоўкі будуць адкрытыя, будуць працаваць. Так, будуць працаваць пляцоўкі. Ну што ж, нам застаецца вам толькі пажадаць, я не ведаю, цярпення, чаго яшчэ, кажыце? Натхнення. Натхнення, больш часу у сутках, так? Так. Каб вы ўсё паспявалі, каб з'яўляліся новыя майстры пабольш і ў наступным годзе, калі гэта будзе юбілейны фестываль, і я спадзяюся, і горад майстроў таксама будзе пашырацца. Вялікі юбілей. Будзе вялікі юбілей. Чаго яшчэ вам жадаць? Кажыце, зараз жадаем Я усё. лічу, што гэтага дастаткова, таму што Вам хопіць хопіць. з гэтым толькі, так, разабрацца? Усё. Так, конечно, дзякую вялікі, што завіталі Дзякуем. да нас. Няхай гэты фестываль пройдзе для вас добра і з натхненнем і падорыць толькі светлыя эмоцыі. Поспехаў вам у працы. Ну, а мы развітваемся з вами, паважаныя гледачы. Не прамініце, заўтра ўжо пачынаюцца мерапрыемствы ў горадзе. Асноўныя пляцоўкі мы ўжо абазначылі. Гэта плошча Свабоды, гэта вуліца Талстога, гэта Пушкіна, гэта Залатое кольцо горада Віцебска дзвіна, культурна-гістарычны Гэта комплекс. пляцоўкі за краязнаўчым музеем. За краязнаўчым Увесь музеем. цэнтр горада. Цікава будзе, я думаю, і дарослым, і дзецям. Нагадваем так, што лялечныя будуць спектаклі для дзяцей каля ратушы ва ўнутраным дворыку. Карацей, беражыце сябе, але ж атрымайце асалоду ад тых святочных дзён, якія будуць у Віцебску, і свята пачынаецца ўжо заўтра. Ну а мы з вами развітваемся, жадаем нясумнага вечара, і напрыканцы нашай праграмы будзе фальклорны калектыў, народны фальклорны калектыў Кудзеліца. Да заўтра і пабачымся пакуль. Там с-под гаючку зеленый лужок. Ой, Люшеньки, зеленый лужок. Там охотить гуляет казак молодой. Ой, Люшеньки, казак молодой. А он ходит, гуляет, девок выбирает. Ой, Люшеньки, девок выбирает. И он, выбравший девчоночку, за рученьку взял. Ой, Люшеньки, за рученьку взял. И он, взявший за рученьку, спросил я ей. Ой, Люшеньки, спросил я ей. А ти пойдешь, девчоночка, замуж за мяне. Ой, Люшеньки, замуж за мяне. Ты постой-ка, казаченька, спрошу про тебе. Ой, Люшеньки, спрошу про тебе. Ах, вы добрые люди, скажите вы мне. Ой, Люшеньки, скажите вы мне. Вы скажите, не солжите, який человек. Ой, Люшеньки, який человек. А он умный, да разумный, добрый человек. Ой, Люшеньки, добрый человек. Ай, спасибо, суседочки, что ураили мне. Ой, Люшеньки, что ураили мне. А теперь, суседочки, на свадьбу ко мне. Ой, Люшеньки, на свадьбу ко мне. Там с-под гаючку зеленый